Мы ўсе хочам вырвацца з вёскі у юнацкім узросце, таму што нам здаецца, што вось тут гэты калхоз і гэтак далей, я тут не застануся. Але аднойчы вы узгадаеце тое, што лепшага месца, чым тое, адкуль вы выехалі, няма ў жыцці і не будзе больш ніколі. Таму, калі казаць пра такія рэчы, нам вельмі падабаецца, як нас сустракаюць шчыра, утульна, з любоўю, таму што самыя цёплыя водгукі гэта ад нашых простых людзей. Гэта звычайныя людзі, якім мы папалі, закранулі струны душы. І вось гэтыя людзі нас шчыра вітаюць па ўсёй краіне. Наша краіна не мае скарбаў вялікіх, так? Мы не маем нафты, у нас няма газу, у нас самая багатая гэта калійная соль. І людзі, шчырыя людзі, гэта наша багацце. І вось гэта мы павінны ўсе шанаваць. Самае галоўнае ў наша багацце беларусаў, гэта наша міралюбівасць, наша дабрыня.